Вітаем вас, шановні слухачі. За гукарэжысёрскім пультам Дар'я Сідарэнка, ля мікрафона Наталя Сіротка. Магчыма, вы звярнулі ўвагу, што мае эфіры прысвечаны апошнім часам дзіцячаму чытанню. Я запрашала ў студыю казачнікаў Алену Масла, Наталю Бучынскую, Тацяну Сівец і Алену Міхаленка. Я, сапраўды, вельмі зацікаўленая ў гэтай тэме, што чытаць сучасным дзецям. Зацікаўленая і як кіраўнік творчага праекта «Дасціпныя нястомныя кемлівыя», які выходзіць на нашым канале кожны будны дзень, і, вядома, як маці. І сёння на мае пытанні будзе адказваць журналіст і пісьменнік Тамара Бунта. Мы пагаворым пра яе ўласны чытацкі вопыт, пра тое, што цікава сучасным дзецям і, вядома, пра новую кнігу Тамары Пятроўны. Добрый дзень, Тамара Пятроўна. Добрый дзень. Давайте пачнём сапраўды з вашага чытацкага вопыту. Як вы навучыліся чытаць? Мне здаецца, што я чытала ўсё сваё жыццё, хаця ў школу я пайшла, нават не ведала літары. Значыцца, чытаць усё ж такі я пачала ў першым класе. Сваю першую кніжку, я не памятаю. Можа, гэта была кніжка апавяданняў Мікалая Сладкова «Песенькі пад льдом», якую я атрымала за выдатную вучобу ў першым класе. Яна захавалася ў мяне па сённяшні дзень. Кніжка сапраўды мяне ўразіла вельмі маленькую дзяўчынку. Дарэчы, я хачу звярнуць увагу, што ў маім дзяцінстве быў такі дэвіз, як кніга «Найлепшы падарунак». І гэта так. Была такая добрая традыцыя, што за ўсе першыя перамогі, за добрую вучобу, за алімпіяды, за нейкія конкурсы нам, як узнагароду, давалі кнігі і падпісвалі гэтыя кнігі. І сёння, напрыклад, ужо, скажам так, прайшло паўвеку, а ўсе гэтыя кнігі, яны ў мяне дома ёсць. Гэта сапраўды лепшы падарунак. Глядзіце, як мудра рабілі. Дзіця узнагароджвалі кнігай, заахвочвалі да кнігі. І такая ўзнагарода, што нешта выкінеш, там нейкія іншыя падарункі, нейкія там, можа, нават зносіш, парвеш, зламаеш. А кніга жывее сёння, як гэта было мудра. І вось мяне ўзнагародзілі ў першым класе гэтай такой тоненькай кніжачкай. Дарэчы, такая была добрая практыка, што для дзяцей рабілі такія тонкія кніжкі, якія каштавалі 5, 7, 10 копеек. Кожны мог купіць, само дзіця магло купіць такія кнігі. Яны былі добра ілюстраваныя, з вялікімі малюнкамі прыгожымі, з вялікімі літарамі. Яны былі кароткія. Дзіця прачытала, і ў яго было ўражанне. І гэта вось былі першыя кніжкі. Нават такая серыя была, я памятаю, «Кніжкі-малышкі». І вось такую прыблізна кніжку мне падарылі ў першым класе «Песенькі пад льдом». Ведаеце, там было такое апавяданне, якое адыграла са мной такую смешную гульню са мной сыграла. Апошняе апавяданне, як пісьменнік на лыжах паехаў у зімовы лес і прыпыніўся каля елкі, і раптам адтуль пачуўся нейкі галасок. І ён сказаў: «А хто гэта?» А галасок кажа: «А ты адгадай. У мяне рыжая футрычка, у мяне там пухнаты хвосцік». Вось, і аказалася, што з ім размаўляла вавёрка. І вось, уяўляеце, дзяўчынка-першакласніца чытае, а нас як вучылі, што напісана ў кніжцы, гэта праўда. І я прачытала, і, значыцца, вавёрка размаўляе з пісьменнікам. А да гэтага мой татка прыехаў з санаторыя, у іх быў агульны здымак, і ўсе глядзелі ў фотоаб'ектыў, а мой татка адвярнуўся. І такі неудалы быў здымак, я сказала: «Тата, чаму ты галаву адвярнуў?» А ён пажартаваў, сказаў: «А во, глядзі, елка расце, а пад елкай сядзела вавёрка, і мы з ёй размаўлялі». І во гэта супадзенне татка сказаў, і пісьменнік напісаў. Два аўтарытэты. І я паверыла. І я ў першым, другім, трэцім класе я верыла, што
Толькі дзве істоты ўмеюць на зямлі размаўляць: людзі і вавёркі. І неяк мяне выклікалі прыродазнаўства у класе 4. Я і бухнула гэта, што людзі і вавёркі размаўляюць. Каб вы чулі, як смяяліся мае аднакласнікі. І я прыйшла з крыўдай да бацькі і кажу: тата, чаму ты мяне падмануў? А ён кажа: дачушка, я ж пажартаваў. Я стала думаць: ну хай мой татка пажартаваў. Ну чаму ж пісьменнік такое напісаў? Чаму ён пажартаваў? Во якая была вера дзіцяці да кнігі, што, як кажуць, што напісана пяром, потым і не высечыш сякерай. Што напісана пяром, не вырубіш тапаром, казалі. Вот сапраўды хочацца пасля гэтага сапраўды пагаварыць пра ролю казкі ў сучасным выхаванні, ролю казкі і ролю кнігі ў сучасным выхаванні. Як вы лічыце, ці сталі дзеці сапраўды меней чытаць? А мне здаецца, спадарыня Наталля, што цяпер усё казкі. Паглядзіце, усе сучасныя кніжкі гэта фэнтазі і казкі. Гэта мне нават здаецца, што гэта ўжо залішне. Дзеці сучасныя пазбаўлены рэальных гісторый, дзе рэальныя сучасныя дзеці дзейнічаюць у рэальных сітуацыях. Паўсюль казачныя гісторыі. Вось, добра гэта ці не? Ну, мне здаецца, гэта як есці толькі цукеркі і не есці ні цыбулю, ні часнок, ні рэдзьку. Вось, што ўсё ж такі. Але ж і дарослыя таксама аддаюць перавагу зараз фантастычным творам. Ведаеце што, усё ж такі для дзіцяці, канешне, казка гэта першы падручнік, па якім ён вучыцца жыццю. Гэта ніякога сумнення няма, што менавіта казка, яна не толькі забаўляе, яна не толькі вось звычайна бывае забаўляльнай, яна ж заўсёды павучальная. І менавіта ў казках дзіця вучыцца адрозніваць, дзе дабро, а дзе вось злое. Вось, хто добры герой, а хто адмоўны герой. Вось. Канешне, казка вельмі важна для дзіцяці. Але мне, на маю думку, падыходзіць нейкі такі ўзроставы перыяд у дзіцяці, калі яму трэба і рэальна паглядзець на свет. А вы, калі пачынаеце пісаць, вы ўжо ведаеце, будзеце пісаць казку ці будзеце пісаць рэалістычнае апавяданне? Я стараюся пісаць рэалістычнае апавяданне, но гэта нават маё крэда. Але ў мяне ёсць і казкі. І, напрыклад, апошняя мая кніжка, дзяўчынка, прабачце, гэта ў мяне першая кніжка, а апошняя ў мяне кніжка «Сад з матылькамі». Гэта якраз аповесць казка. Так атрымалася, што я увяла спецыяльна казачныя элементы. У аповесць такую дастаткова сумную і нават трохі жорсткую. Раскажыце трохі больш пра гэтую сваю аповесць «Сад з матылькамі». «Сад з матылькамі», значыцца, галоўная гераіня, дзяўчынка, якая жыве ў вельмі прыгожым садзе, дзе шмат прыгожых кветак, раслін і багата прыгожых матылькоў. І усе насельнікі сада, і матылькі, і жучкі, і павучкі, усе лічаць, што гэта іх прынцэса. Яны яе так і клічуць, прынцэса сада. Даглядае гэты сад стары чалавек, якога усе клічуць цудадзей. Гэта ён стварыў прыгожы сад, насадзіў кветак, насадзіў прыгожых раслін, і ён падтрымлівае там так, каб заўсёды было прыгожа. І вось і нават дом у яго такі, як церам казачны. І кожны дзень з гэтага цераму выязджае
прыгожая дзяўчынка. На васку прывыязджае, у прыгожай сукеначцы, сукенак шмат, сукенкі прыгожыя, дзяўчынка прыгожа прычасаная. І вядома, усе насельнікі сада лічаць, што гэта прынцэса саду, і яна самая шчаслівая на ўсім белым свеце. А на самай справе гэта дзяўчынка ездзіць у інвалідным вазку. І яна жыве ў гэтым садзе і сябруе з матылькамі, з кветкамі, з цудадзеем, таму што яна якраз адзінокая, у яе няма сяброў аднагодкаў. З ёй ніхто не хоча гуляць, бо дзеці, якіх гэты цудадзей, а гэта ніхто іншы, як яе родны дзядуля, які запрашаў у госці дзяцей, яны не здолелі пасябраваць з дзяўчынкай гэтай, таму што яны не ведаюць, як гуляць з дзяўчынкай-інвалідам, якая знаходзіцца ўвесь час у інвалідным вазку. З ёй нельга пабегаць, з ёй і ў мяч не пагуляеш, і ў хованкі не пагуляеш. Вось. І ім з ёю не цікава. Дзяўчынка пайшла ў школу і вельмі спадзявалася, што там у яе будзе багата сяброў. Але так сталася, што ў школе не было інклюзіўнага навучання на той час. Яе проста па асабістай просьбе дзядулі прынялі як эксперымент. Дзядуля сказаў, што будзе яе суправаджаць увесь навучальны год. Вось. І яна паспрабавала вучыцца. І там адбылася тая ж гісторыя. Дзеці, аднакласнікі, не прынялі яе ў сваю кампанію. Не прынялі. Калі на першым уроку яе пасадзілі з хлопчыкам, пасля уроку прайшла мама, зайшла гэтага хлопчыка і кажа, чаму гэта мой сын сядзіць з інвалідам, чаму вы не маглі пасадзіць яго з нармальным дзіцем? І самае сумнае, што і настаўніца сустрэла гэты эксперымент як цяжар. Для яе яна казала, што ў мяне і так 30 дзяцей, я не магу тут яшчэ і лішніх клопаты аддаваць гэтаму дзіцяці. Вось. Ну, не будзем уже расказваць, мабыць, так, всю казку. Я думаю, яе яшчэ можна знайсці у шматлікіх крамах, купіць. Яна ёсць у кнігарнях, і яна ёсць, я спадзяюся, там усё добра скончыцца ў вашай казцы. Ну, там гэта... А вось я хачу вас спытаць, вы ж не толькі пісьменнік і журналіст. Вось гэту гісторыю, якую вы паклалі ў аснову пра дзіця-інваліда, пра адсутнасць інклюзіі, пра адсутнасць паразумення з умоўна здаровымі людзьмі, вы яе дзесьці назіралі ў жыцці, магчыма, як журналіст? Ну, мне здаецца, кожны з нас гэта можа назіраць і не аднойчы. Вы бачыце шмат інвалідаў на нашых вуліцах? На жаль, не. Ведаеце, калі я прыехала ў Парыж, першае, што мне кінулася ў вочы, гэта вялікая колькасць людзей у інвалідных вазках, у Луры, пад Эйфелевай вежай. Ці бачылі вы ў нас у музеях? Ну, я, дарэчы, бачыла не так літаральна учора, я бачыла хлопца на вазку, які прасіў, каб яму дапамаглі заехаць у аўтобус. Але з астатнім, ён, здаецца, спраўляўся сам. Ну, але сапраўды, гэта вельмі важна, што вы падымаеце такое пытанне, і заўважу, што па вашых, заўважце, што дзеці тут бяруць прыклад са сваіх бацькоў? Канешне. Найперш з бацькоў. І найперш з настаўніцы. Вельмі улаўліваюць настрой і бацькоў, старэйшых, дарослых людзей, вельмі. Як іх накіроўваюць, так яны і робяць. Канешне. Ну, а што казачны элемент у маёй такой дастаткова, я б сказала, сумнай гісторыі, якая, канешне, закончыцца, як усе, па-першае, дзіцячыя кніжкі павінны, усё ж такі, я лічу, дзіцячыя кніжкі
тым больш аповесць сказка, яны павінны заўсёды закончыцца добра. І заўсёды чалавека, якога крыўдзяць, ён павінен напрыканцы радавацца. Адмоўны чалавек ці герой павінен выправіць свае паводзіны, перавыхавацца. Дзеці павінны зразумець. Мне здаецца, гэта такія простыя законы дзіцячай літаратуры. Вось. А што казачны элемент? Дзяўчынка сябруе з матылькамі, і яна ў гэтай адзіноце стала разумець іх мову. Яна з імі размаўляе. І яе адным з сяброў становіцца матылёк Паўлінава вока. І, дарэчы, гэтая задумка ў мяне распачалася менавіта напісаць такую кніжку я ў сваім садзе, у сваім асабістым садзе, які мне застаўся пасля на бацькавай сядзібы, я ўбачыла такога агіднага вусеня, якога мне захацелася адразу раздушыць, такі ён быў агідны. І добра, што я спахапілася. Мне стала цікава, чый жа гэта вусень. Цяпер гэта не цяжка знайсці ў інтэрнэце, пашукала, і аказалася, што гэта вусень прыгожага матылька, паўлінавае вока. Такі ён лятае аж да позняй восені. З вясны да позняй восені. Вось. Гэта наш такі беларускі матылёк. Вось. І я падумала, вось так і з людзьмі бывае, што ў дзяцінстве, скажам так, чалавек нейкі... І я напісала, як яго не прымаюць у свой сад. Прыгожыя матылькі, прыгожыя там багоўкі, вусеня не прымаюць. І гэты вусень глядзіць на прыгожых матылькоў і зайздросціць ім, і кажа, ах, чаму я такі не нарадзіўся? А потым адбываецца з ім метамарфоз, і ён з кукалкі ператвараецца ў матылька. Я падумала, што так і з людзьмі бывае. Часам чалавека не прымаюць маленькага, ён не такі, не так ходзіць, не так размаўляе, не такі прыгожы, а з яго вырастае такая прыгожая асоба. І вось гэта паралель я якраз выкарыстала менавіта гэты казачны элемент, каб правесці такую паралель. Заўважу, што матыў гэтай ператварэння, матыў метамарфозы быў яшчэ ў Андэрсана, так, у гадкім качаняце. Так, ёсць паралель. Дарэчы, ці падабаюцца вам казкі Андэрсана? Ці яны занадта цяжкія для сучасных дзяцей? Не, мне здаецца, не. Тым больш я хачу адзначыць ужо, што ўсё ж такі мы чыталі ў свой час казкі ў шыкоўных перакладах. Шыкоўныя перакладчыкі працавалі. Таму казкі былі вельмі даступныя. Я чаму гэта кажу? Бо я цяпер сустракаю новыя рэдакцыі перакладаў. Я хачу сказаць, што ёсць халтура. Прабачце. Сучасныя кніжкі, яны прыгожыя, а возьмеш чытаць, усё ж такі гэта, мне здаецца... Давайте ж вернемся тады да вашай бібліятэкі ў дзяцінстве. Хатняй. З чаго яна складалася і з чаго вы зараз складаеце? Ці ёсць у вас і зараз любімыя творы, які вы перачытваеце з дзяцінства? Я хачу сказаць, што паблізу нашай школы была дзіцячая бібліятэка. І да нас пастаянна раз на месяц прыходзіла бібліятэкарка і расказвала пра навінкі. І вось ведаеце, гэта было ў такой добрай традыцыі, мы былі прывучаныя, мы хадзілі ў дзіцячую бібліятэку. І гэтыя кніжкі былі з бібліятэкі, і вось гэта далучэнне да атмасферы бібліятэкі. Я па сённяшні дзень, у мяне такая на душы заўсёды дух перахоплівае, калі я прыходжу ў любую бібліятэку. Гэта з дзяцінства ідзе. Таму ўсё ж такі
І неяк гэта лічылася, што кніжкі трэба браць у бібліятэцы. А вось ўжо свая бібліятэка якраз складалася з тых кніжак, якія дарылі на дні нараджэння. І гэта было, як я ўжо казала, у добрай традыцыі. І па сённяшні і узнагароджвалі. І па сённяшні дзень у мяне ёсць і Міколка Паравоз Лынькова, і ёсць і Гайдара кніжкі. Ведаеце, я лічу, ўсё гэта дзіцячая класіка, і сёння гэта не састарэла. А у мяне была сястра старэйшая за мяне на 5 гадоў, і я за ёю цягнулася. І вось я памятаю, у класе, можа, 5 прыблізна, я стала чытаць за ёю кніжкі. І дарослыя. І першую кніжку я перачытала без вокладкі. Была такая зачытаная кніжка, жоўтая, і вокладкі не было. І я ўлезла ў гэтую кніжку, дарослую, стала чытаць, я не магла адарвацца. Там быў такі незнаёмы свет, там былі такія незнаёмыя адносіны паміж людзьмі. І наогул гэта была кніжка не пра савецкае жыццё. А я стала калі чытаць, а памятаеце, на 17-й старонкі заўсёды ў кніжках бібліятэчных штампікі стаялі, а ўнізе яшчэ было напісана аўтар і назва. І я прачытала «Сестра Керы Тэадор Драйзер». І вось у класе, можа, 5-м, ці мне нават здаецца раней, я прачытала дарослую кніжку, і яна мяне так захапіла. І з таго часу, дарэчы, я люблю чытаць старыя кніжкі, каб былі жоўтыя старонкі, і каб пажадана нічога не ведаць пра аўтара. Вось, дарэчы, магчыма, штосьці ў гэтым ёсць. Памятаеце, як стары жарт быў пра то, што перадрукуйце, калі ласка, на машынцы «Вайну і мір». Таму што моя дачка чытае толькі... У раздрукоўках. Так. Ну, ведаеце, вось такія кніжкі, яны даюць штуршкі. Чалавеку вось кніжка павінна даваць штуршок, зацікаўліваць. І вось гэта кніжка, менавіта дарослая, яна, як кажуць, разбудзіла ува мне цікаўнасць такую чытацкую. А вось, вы ўспомнілі, што ў вас і зараз Гайдар і Міколка Паравоз Лынькова стаіць. А цікава, ці могуць сучасныя дзеці адэкватна ўспрыняць тыя ж рэаліі, якія апісвае Гайдар, якія апісвае Міхась Лынькоў? Ну, а чаму мы ў савецкі час нармальна ўспрымалі Андрэя Балконскага, Наташу Ростову? Це ўжо амаль дарослыя ўсё ж такі былі мы ў гэты час. Ну, што мы дзіцячы чыталі? Мы ж чыталі Марка Твена, які напісаны быў, гэта твор быў напісаны за 100 гадоў да нас. Ці тая ж хіжына дзядзі Тома. Мы чыталі? Чыталі, ўсё разумелі. Ну, а цяпер, мне здаецца, дзецям патлумачыць трэба, і ўсё. Я, напрыклад, тлумачу. У мяне была такая любімая кніжка ў дзяцінстве «Дзінка» Асеевай. Вось, ну, я патлумачыла сваёй унучцы, што гэта на пачатку 20-го стагоддзя людзі бароліся, каб усе жылі роўна, так яны ўяўлялі шчасце сябе. Быў царызм, каб яго скінуць, яны там падпольную работу ладзілі. І вось адсюль тата галоўнай гераіні хаваецца там ад жандараў. Вось, што з гэтага атрымаецца, яны яшчэ не ведалі, але ў іх былі самыя светлыя памкненні. Ну, «Дзінка», мне здаецца, адна з лепшых твораў. Для дзяцей Асеевай, канешне. Вось. Дарэчы, вось, ўсё ж такі, а што, як вы лічыце, што рабіць з народнымі казкамі? Мы ўсе ведаем, што народныя казкі у нерэдагаваным выглядзе это трэш, кроў, забойствы бясконцыя, не кажучы там яшчэ пра нейкія рэчы. Што, як лічыце, які шлях іх? Проста рэдагаваць, чытаць? Не, іх трэба апрацоўваць, як Якімовіч апрацоўваў. Таму што ўсё ж такі трэба адаптаваць.
каб дзіця чытала і каб казка была адаптаваная. Гэта вось як той добры пераклад, як я прыводзіла прыклад, так і казка павінна быць адаптавана. Або давайте яшчэ ўспомнім такі добры прыём, як калі Мулявін апрацоўваў народныя песні. І яны пайшлі. Усё ж такі народныя песні гэта, ўсё ж такі, калі мы хочам, каб усе зацікавіліся, трэба адаптаваць. Дарэчы, я хацела сказаць, што паглядзіце, і амерыканцы, і ў Расіі, як ставяць сучасныя мультыкі па народных казках. А ўсё ж такі у нас, я паглядзела наша беларуская кінастудыя, калі яна малюе, робіць мульцік па народным казкам, усё ж такі ідзе па народным гэтым канонам. Трэба рабіць для сучасных дзяцей на сучасны лад варыянты. Дык вы, можа, яшчэ і добра ставіцеся да коміксаў? А чаму не, калі дзеці гэтым цікавяцца? Усё трэба трошкі перабудоўваць падачу тэкстаў сучасным дзецям. Дарэчы, яшчэ хацела спытаць у вас, як лічыце, магчыма, у бліжэйшы час умення проста чытаць механічна ўжо не будзе таким важным уменнем? Магчыма, штосьці іншае будзе больш важна, там, напрыклад, уменне фільтраваць інфармацыю, уменне адрозніваць фейкі ад сапраўдных крыніц, уменне, я не ведаю, адгароджвацца ад информации и рабіць себе так званый информационный детокс? Нам не дано предугадать, чем слово наше отзовется, как слово наше отзовется. Все ж таки, мне здаецца, любая крыніца информации застанецца запатрабаванай, і калі дзеці сучасныя будуць чытаць творы, а яны чытаюць, я ведаю, па сваіх унуках, па гаджетах, то не так гэта і дрэнна. Абы чыталі, абы напаўнялі свае галовы інфармацыяй, абы развіваліся. Ці ёсць у вас рэцэпт, як прышчапіць дзецям любоў да чытання? Чытаць. Маці павінна чытаць перад сном, не мультик уключаць, а з кніжкай чытаць казку або кнігу вялікую, частку за часткай. Нема іншага шляху. Ці маці, ці бабуля, ці татуля. Чытайце кнігі і ўсё. Дзіця маленькае павінна з маленькіх гадоў ведаць, што кніга дае асалоду, не толькі інфармацыю, і асалоду. І, мабыць, апошняе пытанне, што робіць звычайны тэкст казкай? Звычайны тэкст казкай? Ўсё ж такі у казцы павінна быць цуда. Людзі любяць цуда, на што спадзявацца? На цуда. Вось дзе знайсці цуда? У казках. Так, і на развітанне кароткае пажаданне нашым слухачам і будзем развітвацца. Чытайце кніжкі. Чытайце кніжкі. Гэта такая танная і такая прыемная, такі танны і прыемны занятак. І такі карысны. Дзякуй вялікі. Нагадаю, сёння госцяй студыі канала Культура была журналіст і пісьменнік Тамара Бунта. Пераслухаць размову вы зможаце на працягу месяца на сайце радыёкультура.бівай. На гэтым гукарэжысёр Дар'я Сідарэнка і журналіст Наталя Сіротка з вамі развітваюцца. Да хуткай сустрэчы на нашых хвалях творчасці і добрага настрою.